Натхняем беларусаў. Украіна справілася з крызісам вакол міністра абароны ды галоўнакамандуючага і запальвае вагні па ўсёй Расіі. Крэмль рыхтуецца да мабілізацыі, але нарастае дэмаралізацыя. Зенон Пазняк выступіў ва ўкраіне. Лукашенко рыхтуецца вызваляць новых палітвязняў, а беларусы бяруць сусветныя вяршыні за мяжой. Тройца добрых навінаў з Паўлам Северынцам. Подписывайтеся на наш канал. Калі вы подпішетеся проста падчас прагляду відэа, яго пабачыць большая колькасць людзей. А Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна. Большасць насельніцтва Расіі пачала асэнсоўваць, што ўсё пайшло не так. Гіганцкія вогнішчы з грандыёзнымі дымавухамі за апошнія дні ўспыхнулі ў падмаскоўным Чэхаве, Удмуртыі, Тюмені, Кіраўскай вобласці, Растове-на-Доне, Краснадары, Невіннамыску. Цяпер украінскія дроны паражаюць заводы, базы, склады, цэнтры кіравання за тысячы кіламетраў ад фронту. Пуцін не можа абараніць Расію. Усе бачаць, як дроны беспакарана пікіруюць на неабароненыя аб'екты. Усе становяцца ў чэргі на запраўкі. Усе чуюць пра новыя смерці на фронте. Большасць задаволеных Пуціным ператвараецца ў большасць незадаволеных Пуціным. Бензінавы крызіс, палаючыя склады, вайлдберрис, падбітыя танкеры ў Чорным моры і бясконцыя пахаванні загіблых на СВО нарэшце пачалі кранаць сэрцы ачмурэлых жыхароў імперіі аж да самых глухіх і зарослых мохам куточкаў. Пахмелле яно ў Расіі заўжды асабліва цяжкае, і цяпер сеціва поўніцца відосамі з пытаннямі, што пашло не так і за што нам все это. Само сабой, хто вінават, што делать, класіка жанру ў любой перадрэвалюцыйнай сітуацыі. А калі Расія пачынае цверазець ад вялікадзяржаўнага чаду, гэта добра, вельмі добра. Мінулы раз мы чулі і бачылі гэта ў 1990-х. І многія народы Савецкай імперіі тады атрымалі свабоду, дзякуючы таму, што Расія на нейкі час жахнулася і пастанавіла, што так жыць нельзя. Тады Савецкі Саюз прайграў у супрацьстаянні з Амерыкай. Цяпер Расія прайграе Украіне. І Расійская Федэрацыя пачынае паціху патрэскваць па швах. Міжэтнічныя канфлікты ў выглядзе боек з каўказцамі, сярэднеазіятамі, мусульманамі Татарстану ці Башкірыі у апошнія месяцы з нарастальнай частатой успыхваюць ля заправак, гіпермаркетаў і бараў. І гэта верная прыкмета ўнутранага разбурэння Расіі. План Пуціну ясны – дацярпець да выбараў у Дзярждуму, абвясціць мабілізацыю, можа быць нават ваеннае становішча і заваліць Украіну гарматным мясам. Але расійскія мужыкі і расійскія жанчыны прачухалі, рыхтуюць на убой. Людзі пара падымаць голас. Такім чынам, Пуцін рыхтуе мабілізацыю. Але нарастае дэмаралізацыя. Расія пачынае масава задаваць пытанні ў садсетках. А оно нам надо? Расія пачынае шукаць сэнсу ў бяссэнсіцы, якая адбываецца. А Расія, якая нарэшце займаецца сабой і пачынае разумець, дзе яна, хто яна і чаму ў яе ўсё так кепска, это, паверце, добраславенне для свету. Тым часам Лукашенко, які смяротна баіцца ўвязвацца ў бойку, прапаноўвае свой варыянт мабілізацыі. Тых чыноўнікаў і калгаснікаў, хто будзе ленавацца падчас уборачнай кампаніі, адправяць на мяжу з Украінай. У акопы. А там што? Рэжымныя чыноўнікі і сілавікі чарговы раз здрыгаюцца. Расійскія спазмы, ура, патрыятычныя лозунгі крамлёўскай прапаганды пачынаюць раздражняць і палохаць нават тых, каго называюць ябацькамі. Нікому не хочацца паміраць ані за Пуціна, ані за Лукашенко. І гэта добра, вельмі добра. Не зразумелі ані розумам, ані сэрцам, значыць, асэнсуюць праз нутро ды ўласную скуру. Мікалай Статкевіч абсалютна слушна заўважыў, у мінулым стагоддзі лозунг да пабеднага канца ўрэшце рэшт прывёў Расію да таго самага канца, да катастрофы. І цяпер нават кіраўнік Казахстану, разумееце, Касым-Жамарт Такаяў на перамовах з Пуціным заклікаў яго спыніцца. Паглядзіце на выраз твару Пуціна. Бо за спіной Такаева Кітай. Сі Цзіньпін настойвае, Пуціну трэба заканчваць гэтую дзіч. А што Украіна? На тыдні Украіна адолела востры крызіс, супрацьстаянне савецкай структуры войска і арміі новага тыпу. Скончылася перамогай каманды тэхнакратаў, якія пачалі забяспечваць Украіне поспех на полі бою. Галоўнакамандуючага Александра Сырскага, якога абвінавачвалі ў савецкіх метадах абароны, замянілі на папулярнага Міхаіла Драпатага, прыхільніка асіметрычнай барацьбы і наступ. Ключавую ролю тут адыгралі людзі, якія выйшлі на вуліцы і настойліва запатрабавалі захаваць курс на тэхналогіі, якія ашчаджаюць жыццё сваіх жаўнераў. Вось вы толькі ўявіце, надзвычайнае становішча, лётаюць ракеты і дроны, штодня гараць жылыя дамы, а дэмакратыя працуе.
Як у Брытаніі ці Злучаных Штатах падчас другой сусветнай. Ва ўкраіне 2026 года працуе і перамагае ўлада народу. Зеленскі адгукнуўся на патрабаванні людзей і спадзяванні Масквы на зацяглы канфлікт у самым сэрцы украінскай абароны згаслі на корані. Украіна ва ўдары, Расія ў шоку, Беларусь у плюсе. Другая добрая навіна. Зенон Пазняк прыехаў ва ўкраіну і выступіў на кангрэсе беларусаў Украіны. Зенон ва ўкраіне. Пагадзіцеся, гэта гучыць як заклік. Можна колькі заўгодна спрачацца з Зенонам і не згаджацца з тым, як ён называе беларускую дэмакратычную апазіцыю, але тут важны і нават знакавы момант. Менавіта Зенон дагэтуль ёсць самай заўважнай постаццю беларускага нацыяналізму. Ягоны выступ у Кіеве адназначна ўмацоўвае падтрымку Украіны з боку беларусаў. Падтрымка Пазняком Трампа ў свой час адштурхнула многіх украінцаў, але цяпер Зенон знайшоў тыя словы, якія адгукнуліся ў сэрцах і саміх украінцаў, і беларусаў Украіны. Таму і візіт Святланы Ціханаўскай, і прыезд Зенона Пазняка ў Украіну насамрэч адна хваля беларускай салідарнасці з Украінай. Пазняка слухаюць і падтрымліваюць многія беларускія добраахвотнікі, якія б'юцца за Украіну на фронце. А для Беларусі у выпадку вакна магчымасцяў іх пазіцыя крытычна важная. Што гэта за кангрэс беларусаў Украіны, дзе выступіў Зенон? Прадстаўнікі беларускіх арганізацый, валанцёры сабраліся ў Кіеве, каб скаардынаваць дзейнасць ва ўмовах украінскага прарыву. І гэта добра. Больш беларускай сілы і беларускай салідарнасці ва ўкраіне. Зараз задача беларусаў паўсюль дамаўляцца і яднаць шэрагі. Першы беларускі фронт, другі беларускі фронт, трэці беларускі фронт. Трэба, каб ва ўкраіне быў адзіны беларускі фронт. І вось ужо беларускія дэмакратычныя сілы экстрана ствараюць працоўную групу па бяспецы з прадстаўнікоў офіса Ціханаўскай, аб'яднанага пераходнага кабінета, каардынацыйнай рады, Белполу, кампаніі iSense і добраахвотнікаў каліноўцаў. Цэнтр, які будзе аператыўна рэагаваць на змену становішча, распрацоўваць сцэнарый для Беларусі і рыхтаваць беларусаў. Яшчэ адна добрая навіна. Украіна ў наступе, Расія ў мінусе, Беларусь у плюсе. Нарэшце, трэцяя добрая навіна. Беларусы бяруць еўрапейскія і сусветныя вяршыні за мяжой. Вы толькі паслухайце. Знакаміты зальцбургскі фэст класічнай музыкі адчыняюць беларускі дырыжор Віталь Алексеёнак і флейтыстка Марыя Калеснікава. На венецыянскім біенале ў царкве Кьеза ди Сан-Джованні Евангеліста праходзіць нашумелая беларуская выстава «Афіцыйна-неафіцыйна Беларусь», пра якую напісалі вядучыя медыа свету. У Кракаве створаная асацыяцыя беларускіх выдаўцоў, і цяпер выданне беларускіх кнігаў каардынуецца ў маштабе усяго вольнага свету. Наша Ніва і беларускі дом у Вільні, дзякуючы ахвяраванням з падаткаў 1,2%, сабралі амаль па 20 000 еўра данатаў. У Вільні з поспехам прайшоў вялікі сямейны фэст пад чароўным дрэвам, арганізаваны асацыяцыяй беларускіх бацькоў у Літве. Асноўнай мовай была беларуская. На Падляшшы на якасна новым узроўні адбыўся беларускі грамадскі фэст «Тутака». Дзясяткі сустрэчаў, канцэртаў, лекцыяў, прэзентацыяў і зноў жа па-беларуску. Беларуская культура, беларускі бізнес, беларускія медыа паказваюць клас штомесяца. Беларусы ў Еўропе пачынаюць успрымацца не як уцікачы, выпадковыя шукальнікі шчасця і долі ў чужых краёх, а як працавітыя, высокакваліфікаваныя адмыслоўцы са знакам якасці. Гэта ж Лукашенко абвяшчаў год якасці ў РБ, а беларусы дасягнулі якасці за мяжой. Лукашенко ў мінусе, Беларусь у плюсе. Лета выдалася на дзіва ўраджайным на добрыя навіны. Наогул, сёлета ў Беларусі багата яблыкаў, ягадаў, грыбоў і, канечне, камароў. Беларусы ведаюць, калі ўлетку падваліла шмат дароў, то трэба пацярпець і крыху крывасмокаў. Куды ж без іх? Таму не наракаема, што камары кусаюць. Затое ўраджай будзе добры. Чакаем і робім усё, што ад нас залежыць. Паверце, калі мы зробім усё ад нас залежнае, Бог зробіць усё астатняе. Вось лукашэнкаўскія дыпламаты павезлі чарговыя прапановы да спецпасланніка прэзідэнта ЗША Джона Коула. Хочуць падаражэй прадаць чарговую партыю беларускіх палітвязняў. Але калі сотні людзей атрымаюць свабоду, гэта адназначна будзе яшчэ адна добрая навіна.
Калі Лукашенко будзе спрабаваць балансаваць паміж Расіяй і Амерыкай, гэта лепш, чым беспрасветны савок пад поўным кантролем Масквы. Бог абарочвае зло на добро. Гэта ягоны улюбёны прыём. Таму настрой бадзёры. Рыхтуемся адзначаць чарговую гадавіну найвялікшых беларускіх пратэстаў. Дзень годнасці. 9 жніўня вулічныя акцыі ў вялікіх гарадах, дзе ёсць беларусы. Вільня, 9 жніўня, 13:00, кафедральная плошча. Адтуль у 14:00 марш праз стары горад да варты святла. 18 гадзіна канцэрт Юрія Стыльскага. Варшава, 9 жніўня, мітынг а 18:00 ля помніка Мікалаю Каперніку. Падтрымлівайце, хто можа перапостам, хто можа донатам, а хто можа удзелу. А 8-9 жніўня ў Варшаве, як і штогод, пройдзе кангрэс Новай Беларусі. Галоўны з'езд беларускіх дэмакратычных сілаў. Чакаюцца сотні актывістаў, выступы лідараў і экспертаў, шэраг прарыўных ініцыятываў. Але пра гэта пазней. Яшчэ цяпер, калі хочаце задаць пытанні да кангрэсу, пішыце ў каментарах да відэа. Найлепшыя вашыя пытанні агучу ў сваім выступе на кангрэсе 8 жніўня. Так што, дарагія беларусы, адпачылі, пакупаліся, загарэлі, набралі грыбоў ды ягадаў, адшукалі, адчапілі ўсіх кляшчоў, тады з новымі сіламі наперад. Магутны Божа не дае нам выпрабаванняў звыш сілаў. Збіраемся, гуртуемся, дамаўляемся, натхняемся і выходзім шчыльнымі радамі. Верым, можам, пераможам.